Мо. О, і три клічника. Добрий вечір, сябри. Привітання. Привітання, Топа. Усіх за святом. Топа, сьогодні нема ніякого свята. А ось і є. Читай. О, міжнародний день ескімо. Ух ти. Ага, у комп'ютері прочитав. А гэта значыць, што сёння усім аматарам марожанага проста неабходна аб'ядацца марожаным ад пуза. Было б здорово. Але дзе мы возьмем столькі эскімо? Не баісь, усё прадумана. Але ап. Ой, чарадзейная палачка феі? Яна самая. Зноў мы свае абяцанні парушым. Не, Топачка. Я феечке обяцал, что без дозволу палочкой крыстаться не буду. Значит, не буду уж. А кто сказал, что без дозволу? Я такого не говорил. Мы ей потелефонуем зараз и скажем, что знайшли палочку. А она такая забывака. Ай-яй-яй-яй. Дякую вам, дороженькие. А мы такие у отказ. А вы нам за это дозволите один разочек вашей палочкой скористаться? Думаешь, дозволить? Да вядома. Ну, повинна ж я на нас отдячить. Топа, а феечка на самой справе палочку сгубила, а? Ну, якая розница? На самой, не на самой. Головное, мы дозволу яе атрымаем палочкой скористаться. Ёсць розница. Гэта падманом называется. А я не буду болей падманваць. Тады ўсё эскімо, якое начарую, мне дастанецца. Ну і калі ласка. Я буду ласавацца, а ты толькі слінькі пускаць. Калі ласка. Ну што ты заладзіў? Калі ласка, як папугай. І потым. Ты мне сябар ці не? Вядома, сябар. Ну калі сябар, ты павінен падтрымліваць мяне ва ўсім. Топа, я кажу табе як сябар, што хопіць нам ужо малымі прыкідвацца. У сэнсі? Толькі маленькія спачатку робяць, а потым думаючы пра бачэння прошыць. Вось мы колькі разоў палачку без дазволу бралі, што? Ну, будзе 101-й. Ой, і потым мы ж дазволу феечкі атрымаем. Ага, хітрыкамі атрымаем. Узяў палачку без дазволу, а сказаў, што знайшоў, бо феечка яе згубіла. Не сумленна гэта. Ды што з табой сёння? Якая муха цябе укусіла? Просто я дарослым становлюся, а ты так малым і застанешся. О, чому гэта? Бо не ўмееш адказваць за свае ўчынкі, Топачка. Привітанне ўсім! Добрый вечер, феечка! Ой, привітанне, на восені паспела ўсё. Ты вінаваты са сваім сумленнем. Топа, ты пра што? А вось дзе яна? Я яе сёння цэлы дзень шукаю. Была ўпэўнена, што на месца паклала. Проста нейкай забывакай станаўлюся. Трэба да доктара звярнуцца, каб лекі ад забыўчывасці прапісаў. Топа. Што топа, топа? Што? Прычапіўся са сваім сумленнем. Феечка, не трэба вам да доктара. І палачку вы на месца паклалі. Это я яе ўзяў. Ты? Навошта? Ну, хацеў сказаць, што гэта я яе знайшоў. І вы б тады ўдзячныя былі за знаходку і дазволілі мне крыху пачараваць. Вось яно як. То паведаеш, ты малайчына. Я? Малайчына? Малайчына, што знайшоў смеласць сазнацца, дарослым становішся. Ды гэта Тёма мне дапамог. Бо ён мой самый лепший сябар. А ты мой. Феечка, а я так само дарослым становлюся. Вядома, Тёмачка. Ой, гэта добра. А мороженага ўсё ж хочацца. Мороженага? Ага, сёння ж свята. Міжнародны дзень эскімо, вось. Дык вось для чаго вам мая чароўная палачка спатрэбілася? Я, печка, мару начараваць цэлую гару эскімо. І каб мы з Тёмам наеліся ад пуза. А проста папрасіць, не дадумаўся? Ну, вы б не згадзіліся. Ну, вядома, цэлую гару не згадзілася б, горлашкі б вашы паберагла. О,
Иначе мы могли бы захвореть, правильно? Правильно. И на наступный день все ведущие колыханки лежали с температурой. Вот так свято потрымалося. Значит, не будет нам сегодня мороженого? Ну, чему не будет? Будет. Ара-бара, трикары, смачное эскимо нам подары. Вот самое смачное эскимо, частуйтесь. Ура! Дякую вам, девочка. Кали ласка, давайте ласоваться и мультфильм глядеть. Ой, давайте. Ой, это самое смачное эскимо, якое я спробовал в своем житті. И я дякую вам, феечка. Я рада, что вам сподобалося. А можно питання? Я ще мороженого? Было б добре, але ж я розумію, что более нельга. Я уже дорослий. Я не про это запитаться хотел. А про что? Я хотел запитать, сколько годов эскимо? О, доброе питание. Отказываю. У першиню эскимо з'явилося у 1920 годе. А это значит... Почекайте, почекайте, я подлечу. Ого! Эскимо 100 годов? Правильно, у этом годе будет юбилей. Ну, як же здорово, что мы про это вспомнили. Это ты, Топа, не забылся, бо вядомый ласун. Ну, а зараз, мои дорогие, худенько до сну рыхтоваться. Зубки чистим. Дворки и лапки мыем. Батько уцалуем и у ложечки бежим. Чаровные сны глядеть. А, Фичка, а можете мне начаровать, каб я у сне целую гору эскимо съел? И я тогда так само. У сне ж можно. Ну, добро, у сне дозволяю это зробить, але только у сне домовилися? Домовилися, мы же уже дорослые. А дорослые повинны отказывать за свои слова. Это так. Доброй ночи, сябры, и солодких усім снов. С морозилом. Бай, бай, разом с нами засынай. Бай.